Конечно, это политическая акция, которая про память, про уроки, про неповторение Чернобыля, про безопасность. У восень 1989 года, праз 3 гады пасля найбуйнейшай тэхнагеннай катастрофы 20 стагоддзя, аварыі на 4-м энергаблоку Чарнобыльской атомной станции, у Менску отбывается первый чернобыльский шлях. После Чернобыльской катастрофы и после того замалчивания и того, что люди всерьез пострадали и не было нормальной информации, поэтому тогда и случился Чернобыльский шлях. Как многие говорят, что Чернобыльская катастрофа убыстрила развал Советского Союза. Гэта быў не столькі жалобны марш, колькі антысавецкі, згадваюць яго удзельнікі. Праз замоўчванне рэальных маштабаў аварыі, яе наступстваў і пракіданне ў небяспеку людзей, як, напрыклад, правядзенне дэманстрацыі 1 траўня ў 1986 годзе. Тэма Чарнобыля – гэта барацьба за праўду пра Чарнобыль. Яна была такой жа асноўнай в тыя часы, як і барацьба за праўду пра камуністычныя рэпрэсіі, як наогул антикоммунізм. Бо гэта все паміж сабой было вельмі цесна звязана. На пачатку 90-х гадоў фармат правядзення акцый «Чарнобыльскі шлях» замацаваўся канчаткова. Шэсце са звонам смутку, абразом Божая маці ахвяраў Чарнобылю аўтарства Алексея Марачкіна і расцяжкамі з антыядравымі лозунгамі. Эта акция как раз конца 80-х и 90-х. Яны вызначаліся сваім мастацкім афармленнем. Там заўсёды было, это не было сумнае такое, калі выходзяць пару чалавек, кажуць нейкія слова. Это было яшчэ як нейкая містэрыя, дзеянне такое тэатралізаванае. У 1996 годзе падчас Чарнобыльскага шляху адбыліся жорсткія сутычкі з сілавікамі. У раёне плошчы Куба-Коласа на шляху 50-тысячнай калоны ўзнік кардон са спецназаўцаў і вайскоўцаў. Пацярпелі блізу 200 асобаў, сотні былі затрыманыя. Это я связываю с борьбой белорусского народа за незалежность. Потому что в 1996 году как раз Лукашенко инициировал кроки по створению так званой союзной державы. Было массовое обурение, и это как раз сказалось в массовости той Менской весны и достаточно жестких сутыкнениях, потому что чернобыльские шляхи, они традиционно были самыми мирными акциями. Паступова акцыя пачала ўбіраць у сябе ўсё больш тэматычнага напаўнення, робячыся водгукам на агульную палітычную сітуацыю ў Беларусі. Але ў той жа час Чарнобыльскі шлях перастаў быць масавым. Усталяваўся рэжым, так званая стабільнасць. Людзі шмат хто з'ехаў, хто хадзіў. Калі ты стаіш у 89-м годзе, і дзецям то па 2 гады, і здаецца, сапраўды могуць вырасці мутанты, ці што. Было шмат такога, да? Што шмат людзей памрэ, і гэта ўсё людзей трымала ў такой напрузе. З пачаткам будаўніцтва АЭС пад Астраўцом экалагічныя актывісты разгарнулі асветніцкую працу сярод палітычных партыяў, каб актуалізаваць экалагічны парадак дня. А ўжо на шляху ладзяць яркія перформансы для прыцягнення ўвагі да небяспекі, якую нясе БелАЭС. Это был, наверное, 2009 год, когда мы начали пытаться все-таки объяснить, что Чернобыль, конечно, случился, а сейчас к нам готовят новый Чернобыль, и что самое время каким-то образом этому противостоять. Апошнія гады чарнобыльскага шляху не адбывалася. У 2020 годзе прычынамі гэтаму сталіся пандэмічная сітуацыя і перадвыбарны перыяд, а ў 2021 годзе Менгары выканкам не дазволіў правесці акцыю. Аднак арганізатары ўпэўнены, што ў будучыні чарнобыльскі шлях абавязкова будзе ладзіцца. Марыля Дакуцька, Белсад.